У программу спаборніцтваў, акрамя выканання элементаў агульнага курсу дрэсіроўкі, уваходзіць пошук наркатычных сродкаў і выбуховых рэчываў. Усе чатырохногія ўдзельнікі – службовыя сабакі, якія дапамагаюць несці службу супрацоўнікам розных ведомстваў. Дисциплін порядка 24. У нас есть собаки по поиску наркотических средств, взрывчатых веществ и общеразыскного профиля. Это и следовая работа, и полоса препятствий, и общий курс послушания, и выборки транспорта, и поиск людей в завалах, поиск наркотических веществ в любых его проявлениях. Сярод чацвераногіх канкурсантаў пераважная большасць нямецкія аўчаркі. Менавіта гэтая парода з'яўляецца найбольш універсальнай для нясення службы. Так, Александра Бянькоўская, удзельніца з Магілёва, прызёр шматлікіх спаборніцтваў як рэспубліканскага, так і міжнароднага ўзроўню. Разам з гермесам працуе некалькі год. Кажа, сабака, як той псіхолог, разумее гаспадара і яго настрой. Ад умення працаваць з сабакам часам можа залежаць эфектыўнасць нясення службы. То же самое общий курс. Ну, кажется, что это все так легко. На самом деле это долгий труд, время убивается. Собака не робот, она не может работать всегда. То есть тоже точно так же, как человек по настроению. То есть она хочет работать, она будет работать. Не хочет работать, она работать не будет. Она будет идти в отказку. Кінолагічныя службы створаны ў праваахоўных органах, пагранічным і мытным ведомстве. У міністэрстве па надзвычайных сітуацыях сабакі дапамагаюць чалавеку выратоўваць, затрымліваць, адшукваць. І штодня даказваюць, што не дарма ядуць свой корм. Павел Савіцкі, Александр Артэмію, навіны рэгіёна.